Разгул стыхіі на гарадзеншчыне. Праваабаронцы распавялі пра маштабы ціску на датычных да ЕГУ, а таксама начныя чэргі бацькоў першакласнікаў каля беларускіх школаў. Гэтыя ды іншыя тэмы пятніцы 12 чэрвеня ў нашым кароткім выпуску навінаў. Вітаю! Моцны навальнічны фронт прайшоўся па Градзенскай вобласці. Найбольш ад стыхіі пацярпелі Дзятлаўскі, Воранаўскі і Смаргонскі раёны, дзе зафіксавалі амаль 20 выпадкаў падзення дрэваў. У Дзятлаўскім раёне дрэвы ўпалі на дахі жылых дамоў. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Як адзначаюць у прэс-службе МУС, ратаўнікі працягваюць сачыць за сітуацыяй. Тым часам сіноптыкі папярэджваюць, найбліжэйшыя сотні надвор'е застанецца неспакойным. На сёння Белгідрамет абвясціў аранжавы ўзровень небяспекі. Максімальная тэмпература днём складзе плюс 14, плюс 19. У Менску плюс 14, плюс 16. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра больш чым 60 выпадкаў обшукаў у справе ЕГУ. Сілавікі прыходзяць да выпускнікоў, студэнтаў і іхных сваякоў. Як адзначаюць праваабаронцы, гэтак званыя праваахоўнікі прыходзяць да людзей на працу, а некаторым тэлефануюць і просяць прыйсці на размову. У прыватнасці іх цікавіць аплата навучання ва ўніверсітэце, пачынаючы з 2016 года. Раней Верховны суд Беларусі прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. На думку Генпракуратуры, там рыхтуюць беларускую моладзь да трансфармацыі палітычнай сістэмы, прасоўвання дэмакратычных каштоўнасцяў і альтэрнатыўных трактаванняў культурніцкіх і гістарычных падзеяў. Алексей Хлястоў запісаў першы відэазварот да падпісчыкаў пасля вызвалення. Раней мужчыну затрымлівалі на сотні. Всем привет, друзья! Спасибо огромное за теплые слова, за переживания. Я жив, здоров, в добром здравии. Сейчас за городом. И потихоньку начинаю выходить в медиапространство. Я соскучился по вам. Очень вас люблю. Пра затрыманне спевака сталася вядома 22 траўня. Хлястова прызналі вінаватым у дробязным хуліганстве і прызначылі 14 сотняў арышту. Раней апальны артыст запісаў відэазварот, у якім распавёў, што яго неаднаразова запрашалі на прафілактычныя размовы ў розныя ведомствы. На свабоду мужчына выйшаў 4 чэрвеня. Дзяржава пашырае кантроль над камунікацыяй беларусаў у інтэрнэце. Следчы камітэт абвясціў пра маніторынг кантэнту ў TikTok і Threads, а карыстальнікам нагадалі пра магчымую крымінальную адказнасць за шэраг публікацыяў і каментароў. З чым звязаная гэтая захада, ў эфіры студыі Белсат патлумачыў медыяэксперт Паўлюк Быкоўскі. Мы бачым у тыктоку найперш праблемы не палітычныя, а пабытовыя. То аўталаўка не можа даехаць, то там дах не могуць адрамантаваць, то там бясконцыя чэргі для атрымання нейкага сервісу, паслугі і так далей. І калі на гэта звяртаюць увагу, то тут адразу ўзнікае пытанне. Дзяржава абяцае, што яна это робіць. Мясцовыя ўлады абяцаюць, што яна это робіць. І калі яны бачаць сігнал, значыць, яны не дапрацавалі. Это трэба выпраўляць. І калі ў нейкія перыяды гэта можна было падаваць як плюс, мы прыслухаліся і выканалі гэта, то калі застаюцца толькі такія сігналы, то гэта робіцца небяспечным для канкрэтнага слою чыноўнікаў. Візавы цэнтр Польшчы запусціў новую сістэму запісу на падачу дакументаў. З 8 чэрвеня кампанія VFS Global замест лоўлі вольных месцаў прапанавала прайсці верыфікацыю і стаць у ліст чакання. Пасля пацверджання асобы заяўнік трапляе ў чаргу, а пры з'яўленні слотаў сам абірае час. Аднак новы фармат адразу сутыкнуўся з праблемамі. Спробы беларусаў пратэставаць рэсурс выклікалі шквал нараканняў. Выданне «Мост» заўважыла, карыстальнікі як унутры краіны, гэтак і з-за мяжы масава скардзяцца на сістэмныя памылкі. Спасылкі для актывацыі акаунтаў аказваліся несапраўднымі, а на экранах з'яўляліся паведамленні пра заканчэнне сесіі або занадта вялікую колькасць спробаў. Некаторыя карыстальнікі нават атрымалі часовае блакаванне кабінетаў. Прайсці квест да канца пакуль удалося толькі адзінкам. Да і тое пераважна праз мабільны дадатак з абавязковым сканаваннем пашпарту. У візавым цэнтры пакуль сітуацыю не каментуюць.
У швейцарскім Санкт-Галіне адбудзецца апеляцыйнае слуханне ў справе былога беларускага сілавіка Юрыя Гараўскага, якога абвінавачваюць у датычнасці да знікнення апазіцыйных палітыкаў напрыканцы 90-х. 24 чэрвеня сваякі ахвяраў, якія выступаюць пазоўнікамі ў працэсе, спадзяюцца на поўны перагляд матэрыялаў. Гэтак дачка зніклага генерала Захаранкі Алена адзначыла, што мінулы разбор быў сапсаваны шматлікімі памылкамі перакладчыкаў, таму цяпер паказанні абвінавачанага павінны вывучыць наноў. Гэты кейс ужо стаўся гістарычным. Швейцарскі суд упершыню на аснове прынцыпу універсальнай юрысдыкцыі афіцыйна прызнаў сам факт гвалтоўнага знікнення лідараў апазіцыі і датычнасць да гэтага прадстаўнікоў беларускіх уладаў. У судзе першай інстанцыі ў верасні 2023 года Юрый Гараўскі быў апраўданы. У Паўночнай Амерыцы стартаваў чэмпіянат свету па футболе. Цырымонія адкрыцця прайшла на легендарным стадыёне Ацтэка ў Мехіко. У прысутнасці амаль 90 тысяч гледачоў праспявалі Шакіра, італьянскі тэнар Андрэа Бачэлі ды іншыя, пасля чаго пачалося самое свята футболу. Спартовая праграма стартавала з гістарычнага поспеху гаспадароў. Мексіканцы упэўнена перагулялі зборную Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі з лікам 2-0. Інтрыгу ў першы ж дзень падтрымалі і суседзі ў квартэце. У другім паядынку групы А зборная Паўднёвай Карэі вырвала перамогу ў Чэхіі з лікам 2-1. А 22 гадзіне паводле Менску заўзятараў чакае працяг. Канада сустрэнецца з Босніяй і Герцагавінай, а о 5 ранку зборная ЗША згуляе з Парагваем. Нагадаю, матчы турніру можна глядзець у жывым эфіры на дзяржаўным тэлеканале Спорт ТВ. І вяртаемся да беларускіх навінаў. У школах стартаваў прыём дакументаў у першыя класы. Каля некаторых установаў за сотні да пачатку працы камісіяў утварыліся чэргі. Гэтак адбылося ў Новай Баравой пад Менскам. Як зазначае дзяржаўнае выданне «Прысталічча», бацькі будучых першакласнікаў пачалі займаць месцы каля школы нумар 2. Установа, што адкрылася 2 гады таму, сёлета гатовая прыняць 275 першакласнікаў. Яшчэ 153 новых вучняў чакае школу нумар 1, што таксама месяца ў Новай Баравой. Аднак гэтых месцаў на ўсіх не хапае. Бацькам прапаноўваюць разгледзець варыянты вазіць дзяцей у найбліжэйшыя установы Менску, Бараўлянаў, Лескаўкі і Ляснога. Праблему чыноўнікі абяцаюць развязаць будаўніцтвам у гэтым раёне яшчэ адной школы. Эксплуатацыя будынку запланаваная на 2027 год. У гарадскім пасёлку Бобр, што ў Крупскім раёне, затрымалі серыйнага падпальшчыка. Ім аказаўся 17гадовы падлетак, паведамляе следчы камітэт. Маладзёна падазраюць у серыі падпалаў прыватных дамоў і гаспадарчых пабудоваў, што адбыліся ў паселішчы сёлета ў траўні. Як зазначае следства, падчас усіх злачынстваў хлапец дзейнічаў аднолькава, падпаліваў аб'екты з вонкавага боку. Падлетак віну прызнаў і патлумачыў свае дзеянні інтарэсам да працы пажарных. На трасе М1 у кірунку Берасця перакулілася машына з ягадамі. Увесь груз аказаўся на асфальце, пафарбаваўшы дарогу ў чырвоны колер. На шчасце, ніхто не пацярпеў, а галоўнай ахвяраю аварыі стаўся трускаўкавы ўраджай. Кадры незвычайнай аварыі апублікавалі ў тэлеграм-канале «Берасце галоўнае». Глядзім без каментара. Пра далейшае развіццё падзеяў а 19 гадзіне павядуць мае калегі у вечаровых выпусках аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю вас падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пакінуць каментар пад гэтым відэа ў Ютубе. Ваша актыўнасць – гэта падтрыманне незалежнага слова і нашай працы. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры Белсату.